Памятаем, што у прыватнасці пункт пропуску баброўнікі быў закрыты пасля таго, як быў вынесены палітычна матываваны прысуд журналісту Анджэю Пачобуту, лідару польскай меншасці ў Беларусі. Пункт цяпер адчынены, але Анджэй Пачобут усё яшчэ знаходзіцца ў вязніцы. Ці Польшча дабілася нейкіх сваіх мэтаў? Мы бачым, што пакуль што ніякіх стратэгічных мэтаў дасягнута не было, бо гэтыя мэты былі даволі шырокія. Это і ўплыў на рэжым Лукашенка, гэта уплыў на сітуацыю, звязаную з міграцыйным крызісам, хаця тут мы бачым, ёсць паляпшэнне. Нават польскі бок заявіў пра тое, што спробаў прарвацца праз мяжу, праз тыя муры стала значна менш, як і агрэсіўнага захавання. Менавіта тут была, напэўна, дасягнута некае паразуменне. І другое пытанне вызвалення Андрэя Пачобута ды іншых польскіх грамадзянаў, а таксама працаўнікоў Белсата, я лічу персанальна, што гэтае пытанне будзе вырашана, бо відавочна Лукашенко атрымаў тое, што хацеў. Ён гэта падкрэсліў яшчэ падчас свайго візіту пры канцы кастрычніка, пачатку лістападу ў Вітэбскую вобласць, калі не адкрыццё межаў з боку Польшчы, якое было запланаванае на 1 лістапада, і закрыццё межаў з літоўскага боку выклікала ў яго вельмі моцную бурную такую эмацыйную рэакцыю. Ён ледзь не лаяўся матам, што азначае, што безумоўна былі дасягнуты нейкія пагадненні, і узгадаў тады Андрэя Пачобута у кантэксце адкрыцця межаў. Таму я думаю, канешне, сітуацыя агульна не аптымістычная, але факт збліжэння заўсёды станавіў вынік як вынік вызвалення некаторых палітычных вязняў. Таму я думаю, што канешне, можа быць вызвалены Андрэй Пачобут і іншыя палітычныя зняволеныя, у тым ліку і працаўнікі Белсата. Спадар Павел, Максім Рычанкоў, міністр замежных спраў Беларусі, спадзяецца на вяртанне, цытата, нармальных адносін з Польшчаю. На ваш погляд, што перадусім рэжым у Менску укладае ў паняцце нармальных адносін з Польшчаю і на што можа пагадзіцца Варшава ў дадзеным выпадку? Гэта перш за ўсё аднаўленне дыпламатычных адносін, вяртанне польскага амбасадара ў Менск і беларускага амбасадара у Варшаву, таксама аднаўленне працы кансулятаў на тую моц, на якую яны былі разлічаны перад санкцыямі 2020 году і 2021. Для Лукашенка дадзены накірунак вельмі важны. Гэта фактычна рэлегітымізацыя яго і ягонага рэжыму у вачах партнераў, перш за ўсё Польшчы. Ну і таксама, канешне, падняццё аўтарытэту ў палітычным сэнсе, у геапалітычным сэнсе гэта будзе азначаць, на жаль, з гэтым мусім мы пагадзіцца, перамогу, пераломную сітуацыю. Гэта таксама ў псіхалагічным сэнсе будзе азначаць, што Заходняя Еўропа і Цэнтральная Еўропа прыйшлі да зразумення таго, што Лукашенко мае рэальную сілу ў Беларусі, што паўплываць на сітуацыю ў краіне, на змены ў краіне апазіцыя на сённяшні дзень у перспектыве не можа, таму Захад павінны сыходзіць з рэальнай сітуацыі, сыходзіць з уласных таксама інтарэсаў, рэал-палітык, і выбудоўваць новую мадэль адносінаў з рэжымам Лукашенка. Яна, канешне, не будзе такой, якая была да 2020 году, шмат абмежаванняў, шмат іншых фактараў, у тым ліку і ўцягненне краіны ў вайну супраць Украіны, няхай гэта і пасіўная агрэсія, але агрэсія, канешне, гэта ўсё будзе абмяжоўваць аднаўленне на 100% адносінаў з рэжымам Лукашенка, тым больш, што трэба і разумець і даволі моцныя на сённяшні дзень уплывы Масквы на Менск, якая будзе ўсё роўна выкарыстоўваць Беларусь для рэалізацыі нейкіх сваіх гібридных атакаў. Бо, напрыклад, вось якраз такі сёння была надзвычайная сітуацыя ў Польшчы, адбыўся дыверсійны акт на чыгунцы,
спалучэнне Варшава Люблін, стратэгічнае спалучэнне, калі былі падарваныя там шляхі чыгуначныя, і гэта адбылося якраз у кантэксце адкрыцця межаў. То бок мы бачым, што Беларусь і беларускія грамадзяне так ці інакш будуць зацягнутыя і выкарыстоўвацца ў гібридных аперацыях і дыверсіях, якія будзе рэалізоўваць Расія. Ну, пакуль няма ніякой інфармацыі наконт таго, што беларускія грамадзяне маглі быць датычныя да такога кшталту. Няма. Я просто кажу, што гэта адбылося на фоне. Так? Гэта не азначае, што гэтым прымалі ўдзел беларусы. Я просто кажу пра тое, што нягледзячы на вось працэс ацяплення нібы з саюзнікам Пуціна, тым не менш, канешне ж, Расія будзе выкарыстоўваць і тэрыторыю Беларусі, і тыя рэсурсы, у тым ліку і грамадзянаў для рознага кшталту дыверсія. Просто хацеў падкрэсліць, што вось на фоне адкрыцця межаў, зняцця напружнасці, тым не менш, ўжо на тэрыторыі Польшчы здзяйсняюцца на працягу некалькі год, здзяйсняліся ў 24-м была падпаленая Марывільская, так, гандлёвыя дамы, зараз тэрарыстычная вось гэтая дыверсія. То бок гэта не зменшыць напружанасці і не зменшыць небяспекі, якая ў тым ліку можа ісці з боку рэжыма, бо ён застаецца, і трэба гэта разумець, сатэлітам Пуціна. Сваім бачаннем адносна сітуацыі вакол адкрыцця беларуска-польскай мяжы з намі падзяліўся палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Давайце разам яго паслухаем, а потым вернемся да абмеркавання. Нельга казаць, што толькі адзін бок пайшоў на нейкія саступкі, бо мы ведаем афіцыйнай дадзенай, што на 14 лістапада, адны з апошніх дадзеных, быў зафіксаваны 0 спробаў пераходаў, нелегальных пераходаў беларуска-польскай мяжы нелегальнымі мігрантамі. То бок беларускі бок таксама робіць саступкі, выконвае сваю частку нейкай закуліснай дамовы, а менавіта зменшае накал гэтага мігранцкага крызісу радыкальна. У адказ Польша адкрыла пераходы, але пакуль не вызваліла Анджея Пачобута і іншых важных для Польшы персонаў, таму што відавочна тут уже будзе іншы трэк. Я думаю, афіцыйны Мінск будзе патрабаваць вызвалення людзей на нейкіх там беларускіх, скажем, агентаў, шпіёнаў, ці людзей, якія ўдзельнічалі в дыверсіях, которые зноў адбываюцца, которые затрыманыя в Польшы і заходзяцца зараз пад следствам. Я думаю, каго-нибудь з них афіцыйны Мінск будзе патрабаваць вызваліць в абмен на Пачобута. Ну, пытанне вызвалення Пачобута ўжо абмяркоўваецца не адзін месяц. Спадар Павел, і тут пытанне, як хутка у Беларусь прыедзе Джон Кол, каб абмеркаваць гэтае пытанне, ці Лукашенко ў сувязі з закрыццём гэтых літоўскіх межаў можа там псіхануць, перадумаць. Больш за тое, гісторык Александр Фрыдман дапускае, што паколькі Святлана Ціхановская патэлефанавала Джону Колу, гэта можа раззлаваць Лукашенку, і ён можа вось так падмануць палякаў, нікога не выпусціць, хоць межы ўжо адкрытыя. Што вы думаеце? Я не думаю, што для яго зараз гэта мае нейкае значэнне, тэлефонныя званкі Ціхановскай. Я думаю, што, канешне, вось гэтае пацяпленне і кантакты ў адносінах з рэжымам, яны адбываюцца якраз такі на фоне крызісу унутры апазіцыі. Гэтыя сімвалічныя жэсты ніякага уплыву на агульную сітуацыю аказваць не будуць. Просто апазіцыя, у тым ліку і Ціхановская, мусіць адаптавацца да новых рэаліяў. Гэта ўжо сведчаць дэкларацыі офіса Ціхановскай. Мы заўсёды былі за адкрытыя межы, і хутка будуць казаць пра тое, што мы заўсёды былі супраць санкцый. То бок новая рэчаіснасць патрабуе новых дзеянняў і новай рыторыкі. Таму тут гэта не паўплывае на стратэгічныя накірункі, калі яны акрэсліліся паміж ЗША і рэжымам Лукашенка, паміж Польшчай і рэжымам Лукашенка. Ну і тым больш, што ўжо і літоўцы, вы узгадвалі ў сюжэце, заявілі пра тое, што межы могуць быць адкрытыя раней, бо зразумела стала, што закрытыя межы і такія татальныя санкцыі таксама б'юць па грамадзянах уласных краінаў, і больш таго, асноўнай матывацыяй
адкрыцця межаў, пра што ўзгадвалі і віцэ-прэм'ер, і іншыя міністры Польшчы. Гэта даволі складаная сітуацыя і палажэнне уласна рэгіёнаў памежных з Беларусю, якія жылі з гэтага памежнага рэгіянальнага гандлю, і менавіта пасля сустрэчы з жыхарамі гэтых рэгіёнаў Дональд Туск, прэм'ер-міністр, заявіў пра неабходнасць адкрыцця межаў, бо фактычна крызісная сітуацыя яна ударыла па грамадзянам, а кампенсаваць гэтыя страты на сённяшні дзень вельмі цяжка і немагчыма. То бок тут звычайны рэал-палітык уласныя інтарэсы таксама акрэсліваюць вось памкненне адкрыць межы. А за гэтым стаіць і фонавыя нейкія размовы. І я думаю, што Лукашенка няма ніякага зараз сэнсу трымаць далей Пачобута, то бок невядома проста, што яны ад яго жадаюць, ад Андрэя Пачобута, бо яшчэ раней вяліся перамовы, але ўвесь час ад Андрэя Пачобута патрабавалі падпісанне прашэння пра памілаванне і таксама патрабавалі з таго, што я ведаю, каб ён неадкладна выехаў за мяжу, то бок быў дэпартаваны, на што Андрэй таго знову, што я ведаю, ён не пагаджаўся. Ну і гэта таксама прыводзіла Лукашенка ў такі і рэжым агульна да стану, што яны яго не вызвалялі без выканання такіх умоваў. Хаця маглі б тое ж самае зрабіць, што зрабілі з іншымі палітычнымі вязнямі, вывазіўшы іх там за мяжу. Але яны таксама апасаюцца, што Андрэй Пачобут, як і Статкевіч, вось гэты інцыдэнт будзе абмяжоўваць у далейшым нейкія такія працэсы дэпартацыі у дачыненні да тых людзей, якія могуць проста паказаць сваю пазіцыю і не пагадзіцца выехаць, пакінуць Беларусь. А Андрэй Пачобут якраз такі такая асоба, якая будзе прынцыпова трымацца сваіх пазіцый. Таму я не ведаю, як зараз і ў якім кантэксце над ім працуюць, але відавочна з ім сустракалася і Анжэліка Борыс, але відавочна пакуль што пераканаць яго ў тым, каб ён пагадзіўся на ўмовы уладаў, не ўдалося. Таму я думаю, што гэта адна з тых прычынаў, па якіх Лукашенка не жадае яго выпускаць, бо мы ўсе ведаем асноўную ягоную матывацыю — гэта зламаць людзей. Вось калі улады дасягнуць вось гэтага маральнага злому, перавагі, там зробяць фільм, папросяць падпісаць нейкія паперкі на імя Лукашенка, гэта для іх лічыцца сімвалічнай перамогай маральнай над чалавекам, які паставіўся гэтаму рэжыму. І відавочна, што зламіць Андрэя не ўдалося. Таму проста так, вось, хаця я лічу, што ніякіх перашкодаў проста яго ўзяць і выпусціць на сённяшні дзень, хаця б змяніць тэрміны, не тэрміны, а ўмовы ўтрымання, напрыклад, на ўмоўнае, вызваліць яго з вязніцы, але пад дамашні арышт, каб проста ведаем, што ён у цяжкім можа знаходзіцца стане, праблемы са здароўем, але нават на гэта пайсці яны чамусьці не жадаюць, хаця гэта самы просты крок, каб паказаць у сваю чаргу таму ж польскаму боку гатовасць ісці на далейшыя перамовы і ў тым жа у паляпшэнні дыпламатычных адносінаў, пра што мы размаўлялі ўжо. Гаспадар Павел, літаральна на хвілінку у нас застаецца да канца эфіру. Я хацеў пра такі момант запытаць. Вядома, што адкрыццё памежных пераходаў гэта спрыяе беларускаму грамадству, беларусы ў меншай ізаляцыі. Аднак увогуле ўсе гэтыя перамовы з рэжымам Лукашэнкі, вось гэтыя перамовы заходніх дзяржаваў, ці яны могуць паспрыяць не толькі нейкім інтарэсам рэжыму, але інтарэсам менавіта беларусаў. Тое, што людзі ўнутры краіны уздыхнуць неяк свабодней, што будзе менш рэпрэсію, што палітвязні выйдуць на волю. Як вы лічыце? Я не думаю, што гэта адбудзецца вельмі хутка, бо знову два фактары ўплываюць на сітуацыю ўнутры Беларусі, нават тры. Гэта тое, што ў Беларусі ўсё ж такі не прымярыліся з фактам таго, што Лукашенка цалкам утрымлівае ўладу адкрытай сілай, вайна і Расія, і таксама разуменне таго, што кіраваць спакойна пры лаяльным насельніцтве без рэпрэсіі Лукашенко ўжо не зможа. Рэпрэсіі і тэрор застаюцца на сённяшні дзень адзіным механізмам, скажем так, падпарадкавання грамадства.
і для яго, улічваючы таксама і цяжкасці са здароўем, і жаданне успакоіць, пракіраваць прынамсі 5, наступныя 5, можа быць трошки болей год. На сённяшні дзень сітуацыя спрошчаная максімальна прагназуемая у сэнсе паводзінаў насельніцтва, якое застрашана і знаходзіцца пад ціскам, самае аптымальнае. Канешне, можа быць нейкая абмежаваная палітычная амністыя, зменшыцца ўзровень ціску, магчыма, адчыняцца кансуляты, і знову будуць паслугі консульскія для беларусаў, якія знаходзяцца за мяжой. Але адлігі такога ўзроўню і вяртання да 2020 года ўжо не будзе. Беларусь зусім у іншым геапалітычным кантэксце і, канешне, зусім у іншых на сённяшні дзень палітычных абставінах і умовах. Асноўная задача на сённяшні дзень хаця б вызваліць тых людзей, якія ўжо за 5 год, больш за 5 год знаходзяцца ў вязніцах. Калі гэта будзе дасягнута... Дзякуй вялікі за тое, што далучыліся сёння ў эфір студыі Белсат. Завітаў Павел Усаў, палітолог і палітык руху «Вольная Беларусь».